Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра літоўскую метрыку. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Растлумачце, калі ласка, гэты гістарычны тэрмін. Літоўская метрыка – гэта архіў Вялікага княства Літоўскага. Гэта збор дакументаў, які быў утвораны ў пачатку 16-го, у канцы 15-го стагоддзя і які ахоплівае фактычна ўсю гісторыю Вялікага княства Літоўскага ад гэтага перыяду аж да канца яго існавання да 1795 году. Чаму літоўская метрыка? Гэта значыць дзяржаўны архіў, афіцыйная назва Вялікае княства Літоўскае. Чаму метрыка? Таму што ад лацінскага слова метрыкуля. Метрыкуля – гэта кніга запісаў, сённяшняй мовай нататнік. Як працавала канцылярыя Вялікага княства Літоўскага? Канцылярыя Вялікага княства Літоўскага, яна была ўтворана яшчэ пры вялікім князе літоўскім Вітаўсе, то бок у пачатку 15 стагоддзя. Канцылярыя складалася з двух аддзелаў на той момант. Гэта аддзел рускі, які ствараў дакументы на беларускай мове, на той момант быў тэрмін рускі, і лацінскі, які ствараў дакументы на лаціне. Калі казаць пра аддзел, які карыстаўся беларускай мовай, гэта былі ўнутраныя дакументы, а лацінскі аддзел – гэта замежна-палітычныя дакументы. У канцылярыі працавалі пісцы і дзякі. Ужо з канца 15 стагоддзя іх было некалькі дзясяткаў, якія перапісвалі дакументы, рабілі копіі, адсылалі. Канцылярыя Вялікага княства Літоўскага – гэта была тэхнічна распарадчым органам пры Вялікім княстве Літоўскім. Яна займалася дакументазваротам, справаводствам, і фактычна, дзякуючы ёй, мы сёння больш-менш дакладна ведаем палітычную гісторыю Вялікага княства Літоўскага. Якія дакументы утрымлівае літоўская метрыка? Дакументы літоўскай метрыкі на сённяшні момант можна падзяліць на такія два асноўныя раздзелы, калі можна так сказаць. Вось гэта кніга запісаў, гэта прывілеі князям, прывілеі на магдебургскае права. Гэта што датычыцца агульнадзяржаўных вось такіх прывілеяў, які даваў Вялікі князь Літоўскі. Кнігі судовых спраў, якія датычацца судоў, тому што Вялікім княстве Літоўскім было вельмі развіта юрыдычная сістэма. Шмат судоў, шмат розных там апеляцыйных, арбітражных, розных працэсаў вялося. Вось гэта кніга судовых спраў. І таксама дакументы мясцовых органаў, асабліва ў 16 стагоддзі, пасля рэформы Жыгімонта Аўгуста, калі з'явіліся ваяводы, паветы, вось гэтыя ўсе дакументы, якія ствараліся на мясцовым узроўні, яны таксама былі ўключаны ў літоўскую метрыку. На ваш погляд, найбольш каштоўныя дакументы? Вельмі добрае пытанне. Мне здаецца, што найбольш каштоўныя дакументы – гэта дакументы вялікіх княжоў літоўскіх, то бок манархаў, якія самі асабіста монархі падпісвалі, якія былі смацаваныя пячаткай вялікіх княжоў літоўскіх. І гэта дакументы, яны характарызуюцца высокай дакладнасцю, часам яны ў некалькіх копіях на розных мовах, але без гэтых дакументаў мы не можам дасканала ведаць, як жа працавала дзяржаўная машына Вялікага княства Літоўскага, якія былі адносіны з суседнімі дзяржавамі. Таму дакументы створаныя вялікімі князямі, ці прынамсі там, дзе стаіць іх подпіс. Дзе сёння захоўваюцца арыгіналы? Арыгінальныя дакументы у 1794 годзе, пасля паўстання Тадэвуша Касцюшкі, яны былі перавезены ў Пецярбург. На пачатку, увогуле, калі браць першапачаткова, метрыка Вялікага княства Літоўскага захоўвалася ў Троках. Трокі – гэта каля Вільні, ў Троцкім замку. Пасля яе перавезлі ў 1511 годзе ў Вільню і ў Вялікакняжскім замку захоўвалася. Пасля кароль Уладзіслаў IV набыў адмысловы будынак для архіва Вялікага княства Літоўскага ў 1636 годзе. І ўжо калі паўстанне Касцюшкі пацярпела паразу і Вялікае княства Літоўскае увайшло ў склад расійскай імперіі, расійская імператрыца Кацярына II прымае рашэнне перавесці ўвесь архіў Вялікага княства Літоўскага ў Пецярбург. У 1795 годзе ён перамяшчаецца ў Пецярбург і ўключаецца ў архіў расійскага сенату. Там ён фактычна знаходзіцца ўсё 19 стагоддзя. У гэты час ім фактычна не карыстаюцца, таму што
у час Великага княства Літоўскага дакументамі метрыкаў Великага княства Літоўскага актыўна карысталіся. Так што Леў Сапега вымушаны быў нават стварыць адмысловую камісію, якая перапісвала дакументы, таму што ад частага выкарыстання яны гублялі часткі тэкстаў нават. Аднак вось у расійскай імперыі 100 год ён не выкарыстоўваецца і ў 1889 годзе перавозіцца ў Маскву. І вось калі быў перамешчаны ў Маскву, сёння гэта архіў старажытных актаў, ён пачынае даволі актыўна выкарыстоўвацца, дакументы яго публікуюцца. Абсалютна большая частка знаходзіцца ў Маскве, частка ў Варшаве, частка ў Вільні і зусім малая частка ў нас у Мінску. Наколькі важна збіраць і выкарыстоўваць архівы? Вельмі цікавую гісторыю раскажу на гэту тэму. У 1920 годзе, калі была абвешчана незалежнасць Літоўскай рэспублікі, у 18 годзе Літва стала незалежнай, яна пачала перамовы з савецкай Расіяй. На той момант сталіцай Літвы быў горад Каўнас. Дык вось перамовы ішлі пра вяртанне літоўскай метрыкі у Літву. У гэты час таксама польская дзяржава, якая недавно вось гэта выйграла польска-савецкую вайну, яна таксама паставіла пытанне: давайте гэтыя дакументы вернем туды, адкуль яны былі вывезены, то бок у Вільню. А Вільня ў той час уваходзіла ў склад польскай дзяржавы. Паміж імі пачынаецца такая спрэчка: Літва, Польшча. Савецкая Расія кажа, якім чынам мы будзем вывозіць, калі гэтыя дакументы нам самім патрэбныя. І тут уключаюцца беларускія навукоўцы і беларуская грамадскасць. Мітрафан Донар-Запольскі, ён піша, што гэтыя дакументы яны маюць першаснае значэнне менавіта для гісторыі Беларусі. Гэта беларуская юрыдычная думка, гэта беларуская мова. Усе гістарычныя слоўнікі, яны сведчаць, што абсалютная большасць дакументаў гэта беларуская мова і гэта помнік беларускай думкі. І вось тады паўстае пытанне, што трэба зрабіць выданне гэтай метрыкі. Ствараецца спецыяльны такі часопіс «Беларускі архіў», дзе пачынаецца выданне актаў гэтай метрыкі. На сённяшні момант яшчэ не скончана гэта выданне. Аднак, чаму гэта важна? Таму што гэта дазваляе рэканструяваць тыя падзеі, якія рэальна адбываліся ў гісторыі. І плюс яна перадае дух эпохі. З гэтага можна вельмі шмат чаму павучыцца. Напрыклад, як працавалі суды, хто былі суддзямі і чаму суды яны былі эфектыўнымі ў пэўную эпоху неэфектыўнымі. Гэта кладзесь, скажем так, нашай гістарычнай спадчыны. Літоўская метрыка, канцылярская кніга, скарочаная назва збору сшыткаў і кніг вялікакняскай канцылярыі 15-18 стагоддзяў з копіямі дакументаў, што выдаваліся ад імя вялікага князя, рады і соймаў. Дакументы падлягалі захаванню неабмежаванаму ў часе. У складзе метрыкі знаходзяцца агульназемскія і абласныя прывілеі, прывілеі гарадам і асобным групам насельніцтва, прывілеі на валоданне маёнткамі і розныя фінансавыя льготы. Значнае месца займаюць судовыя дэкрэты. У пасольскіх кнігах размешчаны матэрыялы знешняй палітыкі, дагаворы, інструкцыі паслам, перапіска з іншымі дзяржавамі. Загадваў кнігамі метрыкі канцлер, а з 1566 года падканцлер Вялікага княства Літоўскага. Пасля размежавання канцылярый канцлера і падканцлера метрыка падзялілася на вялікую і меншую. Шматтомная публікацыя метрыкай ВКЛ ажыццяўляецца з 1987 года археографамі Польшы, а з 2000-го археографамі Інстытута гісторыі НААН Беларусі. Што маем, захоўваем. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!